Нацыянальныя эліты. Што гэта? Хто гэта і навошта? Ці былі эліты цягам гісторыі нашым гонарам або адвечнымі здраднікамі і карупцыянерамі? Ці яны наогул патрэбныя? Або мелі рацыю бальшавікі і кожная кухарка можа кіраваць дзяржавай? Тады і ў элітах няма аніякай карысці, праўда? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю, трызуб і пагоня. Тут мы разбіраем проста папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі і сучаснасці. І беларусы, і украінцы шмат разоў чулі адну і тую ж слязлівую гісторыю. Адвечны плач пра тое, чаму ж мы такія бедныя, няшчасныя. Гэта доўгая, шматсерыйная гісторыя ахвяры. Як мы заўсёды былі пад чужынскім ботам у ролі калоніі. Як усё лепшае, што было ў народзе, забіралі паны ды шляхта. А ўсе сённяшнія злыбеды вельмі зручна спіхнуць на мінулае, акурат на тых паноў, то бок нацыянальныя эліты, якія некалі не справіліся, здрадзілі і падманулі просты народ. Але што ж такое нацыянальная эліта і навошта яна патрэбная? Якім бы мудрым і працавітым не быў народ, якія б мілагучных песні ён не складаў, яму заўжды патрэбныя лідары, каб бараніць, весці наперад, ствараць духоўныя арыентыры. У адказ народ забяспечвае ім падтрымку. Ясна, пакуль лідары спраўляюцца са сваімі функцыямі. Ад пачатку у нашых продкаў гэта былі племянныя правадыры, валхвы. Яны вялі людзей у паходы, выбіралі месцы для гарадзішчаў, накірункі гандлю, нябеснымі знакамі тлумачылі перамогі і паразы. А далей з цягам гісторыі колы элітаў пашыралася. Гэта было ўжо не толькі дружыннае ваярскае саслоўе, з якога паўсталі князі і шляхта, але і святары, манахі, купцы, заможныя мяшчане, мастакі, пісьменнікі, лекары і самы шырокі спектр інтэлігенцыі. Зразумела, што адносіны князя ці магната са звычайным селянінам не былі ідылічнымі. Феномену правоў чалавека, як і панятку роўнасці, тады яшчэ не існавала. І калі засноўнікамі княскіх дынастый ды дваранскіх родаў былі як мінімум людзі з воляй да ўлады, як бы сказаў Ніцшэ, то іх нашчадкі, а прыналежнасць да элітаў перадавалася па спадчыне, не заўсёды адпавядалі па сваіх якасцях бліскучым шляхецкім гербам ды велічы разглінаваных радаводаў. Калі князь ці шляхціц цалкам губляў берагі, ці аказваўся няўдахам, народ паўставаў. Так, напрыклад, кіяўляне ў 1068 годзе прагналі князя Ізяслава і пасадзілі на княжэнне Ўсяслава Полацкага, які сядзеў дагэтуль у палоне 14 месяцаў, між іншым. Так, яшчэ адзін прыклад. У 1594 годзе Северын Налівайка разам з казакамі пасля вяртання з паходу ў Малдавію падняў паўстанне супраць шляхты ды за абарону казацкіх правоў і вольнасцяў. Вось лакальны, але даволі тыповы прыклад. У 1743 годзе выбухнула крычаўскае сялянскае паўстанне супраць арадатараў князя Ераніма Радзівіла, якія празмерна жорстка абыходзіліся з простым людам. І гэтак было безліч разоў. Але ёсць вельмі важны момант. Штораз народ паўставаў не для таго, каб пабудаваць камунізм, а каб да ўлады прыйшоў больш годны лідар. Бо пытанне іерархіі, як такой, і існавання элітаў, у прынцыпе, ніколі не аспрэчвалася. Гэта было натуральна, як рух сонца па небе. Нават Богдан Хмельніцкі, распачаўшы ў 1648 годзе казацкую вайну, ад пачатку не адмаўляў аўтарытэту караля Яна Казіміра, а ваяваў з магнатамі, у прыватнасці з Яромам Вішневецкім. А вось яшчэ адзін цікавы момант у стасунках народ-эліта, які важна зразумець. Нават пасля самых крывавых войнаў, калі арыстакратыя ці князі гінулі ў бітве, калі не заставалася нават іхных нашчадкаў, калі прадстаўнікоў кліру, шляхту ці казацкую старшыну ворагі тапілі ў крыві, народ быў здольны нарадзіць новую эліту. І ў гэтым яго, народу, вялікая сіла. Ды сакрэт поспеху. Прыродная, такая сляпая сіла народу плюс рашучасць і мудрасць элітаў. Кожны вораг, які прыходзіў на нашыя землі, татары, маскавіты, палякі, немцы, найперш вынішчаў эліту. Ад прадстаўнікоў кіруючай дынастыі да царкоўных дзякаў ды школьных настаўнікаў. Так было заўжды. Хочаш перамагчы народ, знішчы ягоных лідараў. Знішчэнне, зрэшты, таксама было рознае. Галовы рубілі не ўсім і не заўсёды. Куды цікавей перакаваць,
перакупіць таленавітага амбітнага лідара, каб ён стаў сваім. Гэта феномен янычарства ў шырокім разуменні. Калі шляхта масава мяняла веравызнанне з праваслаўнага на каталіцкае за правы і прывілеі ў Рэчы Паспалітай. Калі казацкая эліта наўздагон за Хмяльніцкім прымала бок маскоўскіх цароў у войнах з Рэчы Паспалітай. Калі нашчадкі і нашай шляхты і казакоў служылі ў расійскім войску ад далёкага ўсходу да Парыжа ў часы напалеонаўскіх войнаў і сваёй крывёю ўмацоўвалі тую імперыю. А не хочаш? У Сібір, услед за паўстанцамі Каліноўскага ці казакамі Мазэпы. Перавярбоўка элітаў – каронны прыём расійскай імперыі. З аднаго боку, выціснуць максімум мясцовых лідараў сабе на службу, каб ніхто пасля нават не ўзгадаў іхнага паходжання. А з іншага боку, замяніць эліту на месцах на сваю. А яшчэ пажадана, каб колькасць мясцовых элітаў памяншалася, а якасць апускалася. І каб яшчэ выглядала пацешна, каб эліта пераўтваралася ў такіх гогалеўскіх персанажаў вечароў на хутары бліз Дзіканькі. Галава, чуб, п'яненькі дзяк. А для кантрасту Кацярына II ў раскошным палацы. Вось дзе сіла і ўлада. У 20 стагоддзі гісторыя паскорыла сваю хаду. На фоне бурлівых зменаў, краху, Расіі, нашыя народы пасля доўгага летаргічнага сну выдавалі адну за адной генерацыі новых элітаў. Палітыкі, стваральнікі БНР і УНР, вайскоўцы, пісьменнікі, гісторыкі, навукоўцы. Савецкая таталітарная махіна распраўлялася з імі бязлітасна, расстрэламі і лагерамі і расстрэламі. Заўважце, першымі бальшавікі заўжды знішчалі нацыянальную эліту, а пасля ўжо нэпманаў, сялянаў, рабочых, нават генерацыю беларускіх і украінскіх нацыянал-камуністаў 20-х гадоў знішчылі пры Сталіне ў 30-е. Бо з прыстаўкай «нацыянал» чалавек усё адно заставаўся для імперыі патэнцыйным здраднікам. Яшчэ адно вынаходніцтва савецкай сістэмы – гэта наўмыснае прыніжэнне прадстаўнікоў эліты. Гэта ж нармальна, калі настаўнік беларускай мовы ці гісторыі, даследчык з акадэміі навук або лекар жывуць на мяжы ці за мяжой беднасці. Праўда? Ніколі пра гэта не задумваліся. Калі білет у сапраўдную партыйную эліту – гэта поўная лаяльнасць не толькі ідэям камунізму, але і расійскай мове і культуры. Наўпрост дзіва, як пасля ўсяго гэтага стагоддзяў вынішчэння, вымушанай эміграцыі, перакоўвання, перакупу цвету нацыі у нас на момант здабыцця незалежнасці ў 91-м у прынцыпе засталіся свае лідары, тыя, хто змог падняць голас за Беларусь і Украіну. Адначасна у нашых народаў на глыбінным узроўні заставаўся непераадольны недавер да эліты як такой. Маўляў, кожны лідар ці палітык – махляр, карупцыянер і здраднік. Гэта калектыўная траўма нашых народаў, якая сядзіць глыбока ў свядомасці. Траўма, якая ўвесь час падмацоўвалася казкамі. То пра літоўскіх феадалаў, якія захапілі і мучылі беларусаў ад 13 стагоддзя. То пра здрадніка Мазэпу, які не апраўдаў надзеяў Петра I. Сёння ўжо без сэнсу зайздросціць брытанцам ці немцам, у якіх арыстакратычныя, вайсковыя ці універсітэцкія традыцыі налічваюць шмат сот гадоў бесперапыннай гісторыі. Мінулага не зменіш. Але зараз, у чарговы раз, і беларусы, і украінцы знаходзяцца ў моманце гістарычнага пералому. І нашым народам, як паветра, патрэбныя новыя эліты. Не тыя, якія ўмеюць толькі кантраляваць і размяркоўваць нацыянальныя багацці, а тыя, хто ведае, што такое адказнасць, хто мае візію будучыні і гатовы служыць свайму народу. Урэшце тыя, хто мае амбіцыі і волю пераламіць праклён беднасці і прыніжэння, стаўшы новай арыстакратыяй, як бы пафасна гэта не гучала. Дзяліцеся нашай інфармацыяй, ставце падабайчкі, падпісвайцеся на канал, распавядайце знаёмым і сябрам. І таксама мы вельмі ўдзячныя ўсім тым, хто зрабіў данаты і тым, хто яшчэ зробіць іх па спасылцы ў апісанні пад відэа. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.